Святочнае мерапрыемства аб'яднала каля 200 веласіпедыстаў і 20 аўтаэкіпажаў. У калоне супрацоўнікі ведомства з усёй краіны. Таксама удзел прынялі студэнты-мэтавікі універсітэта Францыска Скарыны і навучэнцы профільнага класа гімназіі нумар 56. Старт дадзены на плошчы Паўстання. Як адзначана на цырымоніі адкрыцця, кожны метр гэтай зямлі у ваенны перыяд быў прысякнуты болем і смуткам, а разам з тым мужнасцю і стойкасцю нашага народа. Для следчых прабег не проста спартыўнае мерапрыемства, а сімвал згуртаванасці, вернасці службоваму абавязку і агульнай гістарычнай памяці. Мы отдаем дань памяти тому поколению, которое выстояло и победило. Мы гордимся хорошим примером, передаем вот эту эстафету нашей молодежи, подрастающему поколению, показываем, как беречь память, хранить правду о тех событиях. Для чего вообще проводятся мероприятия такого рода? Ну, во-первых, для того, чтобы следователи со всей республики увидели Гомельщину, а нам есть что показать, нам есть чем гордиться. Во-вторых, как уже отмечено, Гомель удостоен такой чести первый. В этой связи подготовка была серьезная, и убежден, что наше сегодняшнее мероприятие пройдет конструктивно. Все участники и приглашенные получат положительные эмоции. Маршрут велапрабега пролягаў ад плошчы Паўстання да палаца водных відаў спорту. Адтуль быў дадзены старт аўтапрабегу да мемарыяла «Партызанская крынічка».